Што бывае, калі наймітам не заплаціць? Навошта ў бітве салома? Хто раскідваў палягеры каштоўнасці? У гэтым мініфільме цябе чакаюць цікавыя факты аб некаторых бітвах беларускай гісторыі, вядомых і не вельмі. Вітаю, дружа! Віншую са святам. Так, 8 верасня дзень беларускай вайсковай славы. З гэтай нагоды пагаворым аб некаторых цікавых бітвах нашай гісторыі. Пачынаем. Бітва на сініх водах. У бітве на сініх водах вялікі князь літоўскі Альгерд перамог татараў. Лічыцца, што гэтая бітва стала першай буйной паразаю татараў ва ўсходняй Еўропе. Яна адбылася раней за распіяраную Кулікоўскую бітву, але была незаслужана забытая. Расейцам было больш выгадна прасоўваць у масавай свядомасці перамогу маскоўскага князя, чым літоўскага. Грунвальдская бітва. У Грунвальдскай бітве войскі польскага караля Ягайлы і літоўскага князя Вітаўта нанеслі паразу тэўтонскаму ордэну. Цікава, што ўзбраенне палякаў і тэўтонцаў выглядала вельмі падобна. Для адрознення Ягайла загадаў ваярам прымацаваць пучкі саломы ці сена. Ліцвіны ж вылучаліся канічнымі шлемамі. Расейскія гісторыкі любяць падкрэсліваць асаблівую ролю смаленскіх палкоў, але не варта забываць, што Смаленск тады належаў вялікаму княству літоўскаму. Пад Грунвальдам загінула амаль усё кіраўніцтва тэўтонскага ордэну. Праз некаторы час, па выніках ужо іншых падзеяў, ён наогул зрабіўся васалам Польшы. Бітва пад Воршай. Менавіта да дню гэтай бітвы прывязаны дзень беларускай вайсковай славы. 8 верасня 1514 году знакаміты палкаводзец Канстантын Астроскі атрымаў перамогу над маскоўскім войскам. Лічыцца, што страты сярод нашых ваяроў былі значна менш, чым сярод маскавітаў. Цікавы факт. На карціне 16 стагоддзя, прысвечанай Аршанскай бітве, бачныя сцяжкі на адзідах кавалерыі ВКЛ, якія маглі быць прататыпам нацыянальнага беларускага сцягу. Бітва пад Клушынам. У гэтай бітве, якая адбылася ў 1610 годзе, гетман Станіслаў Жалкеўскі перамог расейцаў і іх хаўруснікаў, шведскіх і іншых наймітаў. Наймітам затрымалі выплату жалавання. Лічыцца, што іхны камандзір планаваў расплаціцца пасля бітвы, а долю загінулых прысвоіць сабе. У выніку, падчас бітвы частка наймітаў перайшла на бок Жалкеўскага. Расейцы бяжалі, іхні ваявода загадаў раскідаць палягеры футры і каштоўнасці, каб затрымаць нашыя войскі. Неўзабаве пасля бітвы пад Клушынам расейскі цар быў зрынуты, а праз некаторы час новым царом зрабіўся сын караля Рэчы Паспалітай. Бой пад Мілавідамі. Бой пад Мілавідамі не такі вядомы, як, напрыклад, тая ж Грунвальдская бітва. Нават знайсці нармалёвую карціну з ім не ўдалося. Тым не менш, аб ім таксама варта ведаць. Адбыўся ён у 1863 годзе, падчас паўстання Каліноўскага, якога сярод паўстанцаў ты бачыш зараз на экране. Расейскія войскі хацелі ўзяць лягер паўстанцаў, якімі камандаваў Александр Лянкевіч, але лягер быў умацаваны. Паўстанцы адыходзілі ў лес, дзе перамагчы іх было цяжка. Імперцы адышлі і сталі чакаць падмацавання. У выніку паўстанцы заселі ў лягеры, дзе адбілі наступную атаку. Расейцы вымушаныя былі адступіць. Вось і ўсё на сёння. Спадзяюся, ты даведаўся аб чымсьці новым. Тады пастаў лайк і падпішыся, калі яшчэ гэтага не зрабіў. Да пабачэння!